Кніга Псальмаў, Псальм 40, кіраўніку хору, Псальм Давідаў. Чакаючы, дачакаўся я Госпада, і ён схіліўся да мяне. І выслухаў лемантаванне маё і вывеў мяне з долу пакуты і з балоцістай багны. І паставіў ён на камень ногі мае і ўмацаваў хаду маю. У вусны мае ўклаў ён песню новую, песню Богу нашаму. Убачаць многія і спалохаюцца, і будуць мець надзею ў Богу. Шчасны чалавек, які спадзяванне сваё склаў на Госпада і не зважае на ганарыстых ды тых, што схіляюцца да маны. Безліч учыніў ты, Госпадзе, Божа мой, цудаў тваіх, што ж да тваіх задум аб нас, то няма таго, хто б быў падобны да цябе. Калі захачу я абвясціць і ўчыніць прамову, яны памножацца звыш меры. Ахвяры і прынашэнне не захацеў ты, але цела мне прыгатаваў. Целаспаленне нават за грэх не патрабаваў ты. Тады сказаў я: вось іду. На пачатку кнігі напісана пра мяне. Захацеў я, Божа мой, выканаць волю тваю і закон твой у сэрцы маім. Расказаў я пра справядлівасць тваю ў вялікай святыні. Вось вусны мае не буду стрымліваць я, Госпадзе, ты зведаў. Справядлівасці тваёй не хаваў я ў сэрцы маім, расказаў пра праўду тваю і збавенне тваё, не хаваў я міласэрнасці тваёй і праўды тваёй у вялікай святыні. Ты ж, Госпадзе, не аддаляў літасці тваіх ад мяне, міласэрнасць твая і праўда твая заўсёды падтрымліваюць мяне. Бо ліха з усіх бакоў абступіла мяне, і няма яму вылічэння. Аблыталі мяне правіннасці мае, і не здолею я ўбачыць іх. Сталася іх больш, чым валасоў на галаве маёй, і сэрца маё пакінула мяне. Зрабі ласку, Госпадзе, каб вырваць мяне. Госпадзе, паспяшайся, каб падтрымаць мяне. Хай пасаромяцца і збянтэжацца ўсе тыя, хто шукаюць душу маю, каб забраць яе. Хай павернуцца назад і хай пачырванеюць тыя, што жадаюць мне ліха. Хай аслупянеюць ад сорама свайго тыя, што кажуць мне: добра, добра. Хай жа радуюцца і весяляцца ў табе ўсе тыя, што шукаюць цябе і кажуць заўсёды: хай узвялічыцца Госпад, тыя, што любяць збаўленне тваё. А вось я няшчасны і бедны, але Бог рупіцца пра мяне. Ты успаможца мой і вызваліцель, Божа мой, не марудзь.